Новый корпус Майорской центральной больницы пачне прымаць пациенту у маі. Работы на объекте выходят на финишную прамую. Абмежаваныя магчымасці ці бязмежны патэнцыял. У Оршы абмеркавалі інфармацыйную стратэгію Беларусі па паўнапраўным уключэнні людзей з інваліднасцю ў грамадства. Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Аграрыі вобласці засеялі чвэрць збожжавых і зернебабовых культур, каля 60 тысяч гектараў плошчаў. Надвор'е і двухзменная работа дазволілі значна актывізаваць тэмпы работ, асабліва ў тых раёнах, дзе добра падсохла глеба. У Докшыцкім і Глыбоцкім раёнах ужо засеялі больш за 40% яравога кліна. У паўночных і ўсходніх раёнах, дзе ў большасці пераважаюць цяжкія глебы, і на нізкіх мясцінах сяўбу вядуць выбарачна. Да прыкладу, у Расонскім раёне аграрыям пакарыліся толькі 13% плошчаў пад збожжавыя. Пакуль жа работы вядуць на падсохлых участках. Зараз у раёне мабілізуюцца усе сілы для правядзення масавай сяўбы. У нас 3 основных хозяйства таких создали, 3 отряда. Наша Клястица, она вошла в интеграционную структуру, но она более сильная, мы как бы туда не добавляем никого. Наш агросервис Селявщины мы объединяем, чтобы уже в один отряд, чтобы они работали, друг другу помогали. И Краснополе с Дворищем тоже объединяем, они будут работать вместе тоже. Ну, то есть как бы друг другу помогая. И надеюсь, вот такое, друг другу помогая, дружно посеем все вовремя. Практычна ўсе гаспадаркі Віцебскай вобласці прыступілі да сяўбы яравога рапсу. На 7 тысячах гектараў, што складае 9% ад плана, гэта работа ўжо завершана. Выехала тэхніка і на льняныя палеткі. Засеяны першыя 850 гектараў. Сёлета плошчы пад гэтую культуру павялічаны і складаюць 14 тысяч гектараў. Новый корпус Майорской центральной больницы пачне прымаць пациента ўжо ў маі. Работы на объекте выходят на финишную прамую. Тут працуюць спецыялісты 2 десяткаў арганізацый і прадпрыемстваў, якія набліжаюць доўгачаканы момант адкрыцця. До 30 красавіка плануецца завяршыць работы па устаноўцы новага абсталявання. З ходам работ на новым будынку больницы, якую так чакаюць жыхары раёна, азнаёміўся старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Тэму працягне Віктор Праліч. Здавалася, вылечыць корпус Майорскай больницы ад хранічнага дыягнозу даўгабуд нешта накшталт фантастыкі. Работы на гэтым аб'екце з пачатку 90-х то аднаўляліся, то замарожваліся, а тым часам урачы прымалі пацыентаў у 11 непрыстасаваных будынках, раскіданых па ўсіх Майорах, а жыхары скардзіліся на дрэнныя умовы лячэння. Пытанне аб завяршэнні будаўніцтва стаяла на кантролі ў Віцебскім аблвыканкаме і асабістым кантролі ў віцэ-прэм'ера краіны Васіля Жарко і было ўнесена ў інвестыцыйную праграму развіцця рэгіёну. Объект, его стоимость сегодня в пределах 22 миллионов рублей. Соответственно, половина этой суммы выделяется с республиканского бюджета, половина с бюджета Витебской области. Вось ужо некалькі тыдняў рабочы дзень галоўнага ўрача Майорскай больницы Алены Сівой пачынаецца не з планёркі ў кабінеце, а са штаба на будаўнічай пляцоўцы. Стварыць больніцу, якая адпавядае сучасным патрабаванням і рацыянальна выкарыстоўваць сродкі. Аб гэтым клопат галоўнага ўрача. Нават у выхадныя будаўнічая пляцоўка не застаецца без гаспадарчага догляду. Пациенты будут расположены в одном, так сказать, медицинском городке, все в одном месте, обследование и лечение. Для медицинских работников это также значительно облегчит работу. Новое здание, новые палаты, новое оборудование, что и облегчит, и улучшит оказание медицинской помощи нашему населению. У корпусе амаль у 100% гатоўнасці аперацыйная, рэнтген-кабінет, палата інтэнсіўнай тэрапіі, радзільная зала. На завяршальнай стадыі харчаблок. Работа ў галоўным корпусе кіпіць. Тут працуюць некалькі дзясяткаў арганізацый, да і самі месцічы набліжаюць новоселья доўгачаканай больницы. Местные власти тоже помогают, выделяют достаточное количество людей для работы именно на территории по благоустройству. Практически 280 человек работают, поэтому, в принципе, у меня уверенность есть, что к 9 мая мы эти объемы тоже завершим, поэтому
больница в полном объеме со всеми пусковыми будет введена в эксплуатацию. Азнаёміцца з завяршальнай стадыі адной з галоўных будоўляў Віцебскай вобласці прыехаў старшыня былвыканкама Мікалай Шарснёў. Ён ацаніў ход работ, якія вядуцца на аб'екце. Кіраўнік вобласці выказаў упэўненасць. Корпус бальніцы адкрыецца ў запланаваныя тэрміны. Віктор Праліч і Станіслав Дудзін. Навіны Міёры. Кожны трэці жыхар Віцебскай вобласці пакутуе ад захворвання сардэчна-сасудзістай сістэмы. Такую інфармацыю агучылі медыкі на прэс-канферэнцыі, прымеркаванай да дня прафілактыкі хвароб сэрца. Хвароба сістэмы кровазвароту – адна з самых распаўсюджаных у нашым рэгіёне. Аднак апошнім часам кардыёлагам удаецца зніжаць узровень захворвання, выяўляючы хваробу на ранняй стадыі. Гэта магчыма дзякуючы сучаснаму дыягнастычнаму абсталяванню. У Віцебскай абласной клінічнай бальніцы і кардыялагічным цэнтры, а таксама ў Аршанскай бальніцы імя Сямашка працуюць сучасныя камп'ютарныя тамографы і ангіяграфічныя комплексы. Падобнае абсталяванне хутка з'явіцца і ў Новополоцкай гарадской бальніцы. Таким образом, мы будем иметь 4 ангиографических комплекса в Витебской области. Безусловно, это будет сокращать сроки довоза больных, улучшать результаты лечения больных с инфарктом миокарда, способствовать профилактике развития у них сердечной недостаточности и удлинять у них жизнь. Я думаю, это немаловажно, тем более, если мы говорим о трудоспособном населении. Но основной какой на сегодняшний день бич? Это высокая смертность у мужчин трудоспособного возраста, как правило, в возрасте от 45 до 60. И поэтому на сегодняшний день мы должны развернуть наши возможности, максимально, так сказать, поставить для решения этой вопроса возможности здравоохранения, сформировать эти группы высокого риска и вести с ними работу. Захворванне і смяротнасць ад хвароб сістэмы кровазвароту абумоўлены аб'ектыўнымі і суб'ектыўнымі фактарамі, старэннем насельніцтва, ростам псіхаэмацыйных нагрузак. Сярод прычын, якія негатыўна ўплываюць на стан здароўя, курэнне, ўжыванне алкаголю, маларухомы лад жыцця. Каля 350 маладых спецыялістаў прадпрыемстваў, арганізацый і студэнтаў віцебскіх ВНУ сабраў першы гарадскі адукацыйны форум. Ініцыяваны ён арганізацыяй грамадскага аб'яднання «Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі». Форум стаў пляцоўкай для абмеркавання пытанняў прафесійнага росту, якія сёння цікавяць маладых людзей. У праграме форуму работа экспазіцый, знаёмства з вядучымі прадпрыемствамі горада і майстар-класы. Меня интересует мастер-класс «Режиссерское искусство», там режиссерская постановка. Я иду туда, мне очень интересно это и близко, потому что сам занимаюсь театральной деятельностью. Поэтому я думаю, что будет для меня, как педагога дополнительного образования, вот в этой сфере будет очень полезно узнать что-то новое и интересное от витебских режиссеров, которые будут нам показывать мастер-класс. Идея возникла в конце прошлого года, когда мы проанализировали ситуацию, что на предприятии организации города пришло более 500 человек молодых специалистов, которые нуждаются в том числе в поддержке на местах. И, конечно же, в первую очередь это проводится в рамках реализации государственной молодежной политики. Першы гарадскі адукацыйны форум ладзіўся на працягу 2 дзён. Завяршыўся ён адкрытым дыялогам з падвядзеннем вынікаў. Арганізатары не выключаюць, што падобны форум стане штогадовым. Супрацоўнікі ўпраўлення Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз па Віцебскай вобласці адзначылі 5годдзе з дня ўтварэння ведамства. Ва ўрачыстасцях прымала ўдзел кіраўніцтва горада і вобласці, прадстаўнікі міліцыі, пракуратуры, следчага камітэта і іншых органаў, якія працуюць у цесным узаемадзеянні з экспертнымі падраздзяленнямі. З 2013 года віцебскія эксперты выканалі каля 210 тысяч экспертыз і больш за 20 тысяч даследаванняў. Закуплена высокадакладнае абсталяванне, якое дазваляе выконваць важныя экспертызы ў мінімальныя тэрміны. Сёння, дзякуючы камітэту судовых экспертыз, у Віцебскай вобласці створана трохузроўневая сістэма даследавання наркотыкаў, якая не мае аналагаў на постсавецкай прасторы. В первую очередь мы работаем по назначению экспертиз для Следственного комитета, суда, для органов внутренних дел. Это основное направление нашей деятельности. Кроме этого, еще к основным задачам относится контроль за качеством оказания медицинской помощи и
различные виды услуг для населения, предприятий. Мы работаем тесно на местах происшествий. Только за прошлый год более 13 тысяч выездов, совместных выездов на места происшествия. Тысячи изъятых следов, которые позволили нам установить преступника. Тесно ведется работа и по преступлениям прошлых лет. Падарункам да юбілею для віцебскіх экспертаў стаў святочны канцэрт творчага калектыву прадпрыемства «Віцебскаблгаз» у абласной філармоніі. Ганаровымі гасцямі свята сталі ветэраны рэгіянальнага ўпраўлення судовых экспертыз. Сёння ў абласным цэнтры пройдзе цэнтральны матч 4-го тура нацыянальнага першынства па футболе. Футбольны клуб «Віцебск» прымае дзеючага чэмпіёна Беларусі барысаўскі «Батэ». Абодва сапернікі добра стартавалі ў сёлетнім розыгрышы і ўзначальваюць турнірную табліцу. Напярэдадні важнай сустрэчы трэніровачны лагер віцяблян наведаў Сяргей Місурагін. Гэты матч мясцовыя балельшчыкі чакаюць з падвоеным нецярпеннем. Па сутнасці ён стане адкрыццём афіцыйнага футбольнага сезона ў Віцебску. Першы дамашні паядынак падапечныя Сергея Ясінскага праводзілі на штучным газоне, і туды змаглі трапіць далёка не ўсе жадаючыя. Цяпер каманда гатова згуляць на галоўным полі і разлічвае на моцную падтрымку трыбун. Сёлета беласінія выдалі неблагі старт у розыгрышы. Клуб з берагоў Дзвіны мае ў сваім актыве нічыю і 2 перамогі. У кожным матчы віцебляне паражаюць вароты саперніка. Гэта сведчыць аб тым, што гаспадары валодаюць неблагим атакующим потенциалом. У нас хорошие исполнители в линии атаки. Мало того, у нас есть еще куда расти. У нас пока небольшая травма у Бруно Фурлана. Еще восстанавливается после серьезных травм Теверов и Шкурин Илья. То есть у нас еще как раз все 3 футболиста, игроки атакующей линии, мы еще свой весь потенциал не показали. Ну, рисунок, конечно, просматривается игры, но еще далеко не все у нас идеально. Тут та же игра с Лучом показала, что со всеми командами надо настраиваться на 100%, что где-то может недонастрой наказать в команду. На матчы супраць барысаўскага «Батэ» усе каманды настройваюцца па-асобаму. Віцебляне не выключэнне з правілаў. Галоўны трэнер каманды Сергей Ясінскі адзначыў, што яго падапечныя паспрабуюць нейтралізаваць моцную лінію нападзення барысаўскага клуба і па максімуму выкарыстаць свае шансы. У мінулым сезоне на роднай арэне у віцеблян гэта атрымалася, і зараз нашы землякі будуць імкнуцца даць фаварыту дастойны адпор. Мы должны постараться нейтрализовать их атакующий потенциал и постоянно искать свои шансы для взятия ворот чужих. Вот я в этом вижу желание не просто хорошо и красиво сыграть, а желание добиться максимального результата, насколько это на сегодня возможно. Сёння гульня на полі Віцебскага цэнтральнага спартыўнага комплексу пачнецца ў 20:45. Сергей Місурагін, Александр Рындзін. Навіны Віцебск. Сустракаемся на трыбунах, балеем за нашых. І на гэтым выпуск навін завершаны. З вами развітваюся. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачнае з праясненнямі надвор'е. На большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы. Вецер паўднёвы з пераходам на заходні 5-10 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу +2,7, днём +11, +16. У Віцебску днём кароткачасовы дождж. Тэмпература паветра ноччу +3,5, днём +11, 13.